оввеч выканана даручэнне прэзідэнта белеларусі аб павелічэнні паеваваў грэчкі раўнанні з мінулым годам сёлета плошчы пад гэтую культуру рэгіёне павялічаны удвая чакаецца што сабранага ў краіне ураджаю хопіць каб поўнасцю задаволіць уласныя патрэбы і нават накіраваць частку грэчки на экспарт нашы кэспандэнты наведалі гаспадарку якая займаецца вырошчваннем культуры ўжо некалькі гадоў у акцанерным таварыстве калінинскі об асаблівасцях вырашвала грышки ведаюць напэўна ўсё правдада мінулы год оказаўся для яе не вельмі спрыяльным затое сёлета надвор'е не подввело у сельгасппрадпрыемстве чакаюць добра ўураджай культура запатрабаваная а таму праблем з рэалізацыі не будзе і справа не толькі у наяўнасці у крупе вялікай колькасці карысных для здароўя элементаў грэшка устойлівая да хвароб а таму няма патрэбы выводіць новыевыя модыфікацыі гэта сапраўды натуральны продукт урожай не очень сильно зависит например как у например у зерна если не протравіць. З ранавыя, то процент 30 можем потеряць. Грічиха мы ее даже не травем сюлета ураджайнасць грэшкі у каленінскім чакаецца на ўзроўні 15-20 центнераў з гектара гэта зусім нядрэнны паказчык але і яго можна павяліжыць метод вядомы даўно каля палеткаў павінна знаходзіцца пшоола семь'і іх опыление дазваляе павелічваць ураджайнасць грэшшки до да 40 процентаў непасрэдна ў каінскім дагрэкі далетаюць пшоы з бліжэйшай вёскі плюс некалькі вуляў прывёз мясцовы прадпрымальнік але гэтага явно недодастаткова праблему можна было вырашыць з дапамогай суедняй гаспадаркі здесь есть уласная пасека если директора как-то чтобы я вывезли что вот тогда можно и вывести другие хозяйства для пыления или там для сбора для медёда дарушэння павелішэння пасеву грэшки прэзідэнт беларусі даў у красавіку гэтага года калі пастаўки крупы з россии расказнізіліся непасрэдна ў канинскім плошчы пад гэтую культуру сёлета павелішылі на 10 гектараў планы на наступны год мясцоввае кіраўніцтва пакуль не агучвае але кажа што адмаўляцца ад вырошывання грэшки не будуць ні ў якім выпадку очень выгодная культура в чым что мы востребована и ее бярут мелькамбінат за Рукі атрывае только дайце эту культуру. Але сэннцюро Ога Канавалава, валерага Панько, тэлераыкампанія гомель,добрскі раён.